Усім прывітанне, з вами Дмітрий Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і я хочу адразу выказаць такія лёгкія прабачэнні з нагоды таго, што мы трошку затрымаліся з выхадам у эфір, хоць і абяцалі выйсці 13 хвілінаў таму. Але калі вы глядзіце сацыяльныя сеткі, то бачыце, што ў Варшаве снежны апакаліпсіс. Замерзаем, галадаем, пробкі паўсюль, коркі і ўсё астатняе. Ледзь выжываем. Але бачыце, робім сваю справу і такім чынам, нягледзячы на ўсе перашкоды. У нас у студыі намеснік прадстаўніка па транзіце улады аб'яднанага пераходнага кабінета, намеснік кіраўніка народнага антыкрызіснага ўправлення, прадстаўнік фракцыі спіс латушкі і руху за свабоду ў каардынацыйнай радзе Артём Брухан. Прывітанне. Добрый день. Добрый день. Ну что ж, Артём, я думаю, что насуперак усім гэтым перашкодам мы зараз зладзім з вами такую штурм навінаў і месседжаў всего астатняга, что адбываецца у Беларусі. Давайте пачнем с так званага усебеларускага народнага сходу, прэзідыум якога Лукашенко збіраў, там даваў нейкія месседжы, установкі, якім павінен быць, якім не павінен быць і гэтак далей. Які у вас, як я люблю эту фразу, як у былога чыноўніка, які у вас, вот як у былога чыноўніка, давайте мы пакуль пакінем Брухана як прадстаўніка розных дэмакратычных структур. Вось вы чыноўнік брэсцкага выканкама. Я бы вось не зразумеў, дзеля чаго гэта адбываецца. Вось я бы до конца не разумеў, дзеля чаго ён то збірае, то не збірае. Але што бы меня больш за ўсё здзівіла, гэта калі Лукашенко касплеіў Ельцына. Вось гэта бы меня здзівіла сапраўды. То бок ён такой вось не туды селі. Гэта вельмі такая рэч, якая выклікае пытанне. Вось я думаю, сярэдняга номенклатуршчыка, чаму так? Зразумела бы была вертыкаль, да, есть Лукашенко, заўсёды по правую руку сядзіць прэм'ер-міністр, а тут ён кажа, не там сеў, трэба перасаджаць Косінца. І адразу бы падумаў, што ці Косінец становіцца больш уплывовай асобай, ці што, ці УНС становіцца больш уплывовым органам, ці што? Я просто прыгадаю, што там жа ж уважліва сочаць за тым, вот як вот это вот збеглыя, што ў сваіх YouTube-каналах гавораць, і ёсць такі YouTube-канал, называецца «Часікі цікаюць», дзе вось наши маладыя палітолагі, там Астапеня, той же самы Артём Шрайман і Женя Сугак колькі разоў казалі, што наш прэзідэнт Косінец. Ну вось і адразу вось такія патрабаванні Лукашэнкі перасесці правільна. І гэта адразу будзе выклікаць такія, ну а чаму так адбываецца? То бок я думаю, гэта было бы вызвала здзіўленне. Але калі паглядзець больш дэталёва на гэтую сітуацыю, зразумела, што вось гэта усебеларускі народны сход, які ствараўся першапачаткова хутчэй за ўсё для транзіту ўлады Лукашэнкі, потым адбылося так, што гэты усебеларускі народны сход патрэбна было для нейкай і іншай рэчы выкарыстоўваць. І вось пра яго забылі амаль на паўгады, а зараз дасталі. І вось Лукашенко спрабуе дадаць вагі гэтаму органу. І вось галоўнае пытанне, для чаго? Вось для чаго надаць гэтаму прэзідыуму нейкую палітычную вагу? І я выкажу такую канспіралагічную версію. Як мы любім, давайте. Заўсёды люблю, да, таксама канспіралогію. Вось калі ўсе казалі, што Сергей Чала вельмі моцна памыляецца, што Лукашенко спрабуе правесці транзіт улады да крутога, я думаю, рацыянальнае зерне ў яго меркаваннях было і вельмі моцнае. І вось я думаю, вся гэтая сітуацыя... Чакайце, давайте ўсё ж таки паступова. Чаму? Вот якія у вас на карысць версіі Сергея ўсё ж таки ёсць аргументы? Просто, ну, гэта добрая версія, яна просто была не да часу. Вось што я думаю, што на гэтыя выбары Лукашенко не спрабаваў праводзіць транзіт, а вось пра яго ён вельмі часта задумваецца. Калі мы паглядзім гэтую нараду, то мы пабачым, што вельмі шмат часу Лукашенко абмяркоўваў ідэю, як зрабіць так, каб у новага прэзідэнта не было вертыкалі і такой улады, як у самога Лукашэнкі. І ён вельмі шмат казаў пра нейкія калектыўныя органы. Вось нават ён так кажа, ну, кіраўнік старшыня райвыканкама гэта прэзідэнт, але гэта не прэзідэнт. Гэта такі калектыўны прэзідэнт, выканкам павінен рашаць, але ўсё ж такі прэзідэнт павінен мець уладу. То бок ён сам запутаўся ў той сістэме, як кажуць, нагарадзіў, набудаваў, запутаўся ў той сістэме, і 5 хвілін там ці некалькі хвілін на гэтай нарадзе выступаў менавіта Круты.
пра дакумент звязаны з павышэннем статуса старшынёў райвыканкаму. І вось гэта сведчыць пра тое, што чаму менавіта Крутому сказалі дакладаць па гэтаму пытанню. Не прэм'ер-міністру, нікаму іншаму, а менавіта Крутому. І вось гэта пытанне, надзялення ўлады старшыней райвыканкамаў, то бок хутчэй за ўсё прадугледжваецца, што калі і будзе адбывацца нейкі транзіт праз вось гэты УНС, то на карысць такога чалавека, як Круты. Таму што яго шмат піараць зараз пад гэтага час марафона адзінства. Можа ўсё прасцей, ўсё ж такі Крутына сёння гэта кіраўнік адміністрацыі. Старшыні выканкамаў гэта вертыкаль. Умоўна кажучы, вот как бы кіраўнік вертыкалі. Кіраўнік вертыкалі Лукашенко. Пад Лукашенко. Это ніжэй узроўня Лукашэнкі, нейкія там даклады. З аднаго пункту гледжання так, што даклады, там абмеркаванні, але ўсё ж такі гэта выглядае такім чынам, што у дадатак гэтай версіі, што акрамя выступлення Крутога, ён ездзіць, выступае з палітычнымі месаджамі на марафоне адзінства. Вось гэта марафон адзінства, гэта піар-акцыя. Лукашенко туды не ездзіць, он ездзіць па дажынках, просто выступае, а вось гэтым марафонам адзінства выступае вельмі шмат Круты. То бок адбываецца ў нейкай ступені піар гэтага чалавека. Піар чалавека, які прыехаў у Пінск, напрыклад, і кажа, па-першае, я з Пінску, і там усе там хлопаюць у далоні, вось падабаецца. То бок ён спрабуе спадабацца аўдыторыі, спадабацца людзям, і гэта вось ідзе две такія паралельныя кампаніі. Моцны піар Лукашэнкі як такога вождя, які заклаў курс дзяржавы, і паралельны піар вось такога Крутога. А чаму Круты? Вось ведаеце, вось гэты страшны сон паўтора Казахстана, калі нейкі чалавек стаў прэзідэнтам і выкарыстоўваць гэтую вертыкаль, каб знесці свайго папярэдніка, я думаю, ён турбуе вельмі Лукашэнку, таму ён абмяркоўваў гэтую падзею, што прэзідэнт павінен быць, але не такі моцны. І вось Круты падыходзіць на гэту пасаду. Калі б, напрыклад, гэта быў не Круты, а умоўна кажучы, Качанова ці Рыжынкоў, не першы яму галаву адкруціць, калі была б такая магчымасць. А вось такі Круты гэта больш такая фігура, якая не будзе спрабаваць адгрызці, як кажуць, ему галаву пры першай магчымасці, але я б узгадаў, з Хрушчова Сталін таксама не лічыў моцнай фігурай. Вось. Але вы сказалі пра тое, што троху заўчаснае выказванне ці там версія, то што зглазіў, як кажуць чалы. Не, я думаю, што справа ў тым, што каб праводзіць транзіт улады, трэба, каб той чалавек, які праводзіць гэты транзіт улады, ён быў меў легітымнасць для правядзення вось гэтага транзіту ўлады. І Лукашенко не хацеў у слабой пазіцыі яго праводзіць, ён хоча умацаваць сваю легітымнасць праз вось так званыя выбары, і казаць, вось все, наш курс падтрымлівае 90% людзей, і тады ўжо лагічна праводзіць, умоўна кажучы, вось гэты транзіт ладу. То бок яго не прагнулі, а ён сам вырашыў, вось ён такі мудры палітык. Вось я думаю, што для яго гэта было б вельмі важна, і ту травму 20-го года залічыць, што яны людзі памыліліся, насамрэч яны мяне любяць. І вось у гэты час праводзіць транзіт, конечно, ему было невыгодна. А вось калі ён умацуе пазіцыі, магчыма, ён скажа, цяпер можна. Але ведаеце, ось як яно, можа ён думае пра транзіт, але калі умацуецца зараз, будзе лічыць, што ў него ўсё окей, будзе думаць, навошта тады і праводзіць транзіт. Але вось гэтае абмеркаванне, мыслі, што прэзідэнта павінна быць моц, прэзідэнт павінен мець вертыкаль, а не такую моцную, як зараз, каб ён не бадаўся з усебеларускім народным сходам. Гэта вельмі такі, вельмі мае значэнне вось гэтае выказванне. Але вот мне просто вельмі дзіўна, як это працуе ў свядомасці умацавання. Вот якім чынам гэта адбудзецца умацаванне? Не, напішуць, конечно, але што людзі не бачаць, як это пішацца, гэта умоўна кажучы. Вот мы сядзім тут побач, я там сумняюся у, скажем, там у нейкіх кампетэнцыях Артёма Брухана. Тут Артём кому-нибудь подмигивая, там за угла выходит чувак, меня дубинкой раз по плечах, и таки, я уже умацаваў свою позицию, ты уже змяніў свое меркаванне. Я до того, что, все ж бачаць, як зараз адбываюцца тыя ж самыя зборы подпісаў. Мне ни с одной крыніцы прыходзіла інфармацыя про тое, что на працы прыходзіць там мясцовы там ідэалагічны супрацоўнік, які типа
прадстаўнік лічыцца там этой з ініцыятыўнай групы з двумя спісамі. Калі ты не подписываешься тут за вядома каго, то мы тебе прописываем тут, і ты ведаеш, чым это можа скончыцца. То есть і вот все гэта бачаць, все праз гэта праходзяць, і это такое умацаванне? Ну канешне не, але спрабуе. Ну, то бок ему патрэбна умацавацца. Ну як умацавацца? Давайте вось гэтую легітымнасць паспрабуем атрымаць праз так званыя выбары, да, праз перавыбары. Але атрымліваецца, што няма крыніцы гэтай легітымнасці. Народ не хоча яго ў любым ужо выпадку. Вось і гэтае разуменне, я думаю, у сістэмы самой таксама ёсць, і магчыма нават у самога Лукашэнкі адсюль вось гэтыя думкі пра магчымы транзіт. Дарэчы, я таксама пра гэта думаю, што ён сам разумее, што ну все, не працуе, нават подпісы складана пад ціскам сабраць. Ніхто яго не будзе падтрымліваць. Все, ну то есть гэтага прозвішча ў бюлетэні не павінна быць уже даўно. Не, ну прозвішча не павінна быць у бюлетэні, гэта тут з гэтым згодны не толькі мы з вами, я думаю, што пераважная большасць беларусаў, але тое, што пад ціскам немагчыма сабраць подпісы, ну на жаль, гэта не так. Вельмі лёгка збіраюць, мы можем, конечно, смяяцца з таго, што ён там 1,5 мільёны подпісаў за Лукашенко, але я выдатна ведаю, як прыходзяць, ёсць фоткі просто у навучальных установах, у тым же самым БДУ, што забаронена, дарэчы, адпаведнымі пастановамі, прыходзяць, збіраюць подпісы на той же самой падставе. Ну ты ж сам понимаешь. Ну так і ўсё, так что але ж гэта не легітымнасць. Ну ведаеце, вось а у іх свядомасці это ўсё нормально, это легітымнасць. У іх свядомасці так. Ну а што зробіш? Вось мы такім чынам сістэма працуе. Яны так заўсёды рабілі, яны і будуць рабіць. І раней працавала. Яны думаюць, што вось спрацуе як было раней, а ўжо все не спрацуе. Я ўжо неаднойчы казаў, што 20-й год насамрэч гэта ну такая веха, якая сламала ўсё тое, што працавала раней. Усе казалі, ну зразумела, што там яго большасць там 80% не падтрымлівае, но хтосьці ж яго падтрымлівае. А все, гэта міф рухнуў. Все зразумелі, што так нам хлусілі заўсёды, да, што вось хутчэй за ўсё нават он мог і не перамагаць. Вось, але все казалі, ну ладно, ён перамог. То 20-й год гэта знішчыў гэты міф, і адбудаваць яго зноў немагчыма, бо ну час змяніўся, інфармацыя ёсць, фіксацыя ёсць, патрабаванне грамадства да нармалізацыі жыцця ёсць, а ён забяспечыць гэта не можа. Ну вось. Ну але ўсё ж таки з аднаго боку ёсць пагрозы атрымання інфармацыі з незалежных крыніцаў, я маю на увазе ўсе з пакаранні магчымыя за подпіскі, не подпіскі і ўсё астатняе. З другого боку прапаганда, з трэцяга боку жаданне ўсё ж таки нейкай нармальнасці, з чацвёртага боку гэтая даўняя старажытная беларуская традыцыя адаптавацца пад усе, уменне адаптавацца пад любыя ўмовы. Там ведаеце, гэтую тэзу, а можа так і трэба, і моя хата з краю ніхто не адмяняў. І как бы ты бачыш і думаеш, трэба перажыць, трэба выжыць, поэтому не, ну людзі выжываюць, так і адбываецца што з краінай. Так, калі ўсе жывуць у формуле трэба выжыць, так развіцця ж ніякага няма. Ну так, все потихеньку выжываюць, ніхто не. Ну, что ты думаешь про нейкае там развіццё, калі сёння, дзякуючы там, не дзякуючы там з военным заказам з России, ты атрымаў добры заробак. Що атрымаў, а што там, якое развіццё? Галоўнае, колькі ты атрымаў сёння? І гэта галоўнае пытанне гэтай сістэмы, гэтага рэжыму. Нават я думаю, што чыноўнікі вельмі добра разумеюць, што пакуль яны не зменяць хоць штосьці, не будзе развіцця, не будуць нават ім будзе складана ўтрымаць уладу, калі пасля Лукашэнкі. Вось у чым галоўны месседж для іх, што яны ж таксама разумеюць, што ён вядзе, Лукашенко вядзе краіну не туды, ўсё, уніз яе цягне. Канешне, яны все рапартуюць, што у нас там мы добра гандлюем з Расіяй, у нас там все добра, але ж ну яны ж бачаць рэальную статыстыку, яны бачаць, колькі людзей выязджае, колькі бізнесаў зачыняецца, яны бачаць, што моладзь з'язджае. Гэта ўсё ў перспектыве ну нясе рызыкі для іх, для той самай номенклатуры, якая маладзейшая за Лукашэнку. І вось менавіта гэта ну турбуе іх. Я думаю, што і Лукашэнку таксама гэта турбуе. Таму і гэтыя развагі пра ну вось трэба нейкім чынам зрабіць так, каб быў прэзідэнт, які можа кіраваць, але пры гэтым каб ён
не знішчыў старшыню усебеларускага народнага схода сваю вертыкаль. Вось гэты развагі яны адсюль ідуць. Артём, але ўсё ж таки па выніку гэтай нарады ці не склалася ўражанне, што ўсё ж таки прыйшло разуменне, што гэта УНС гэта пятае кола ў сістэме дзяржкіравання, што яно как бы, ну можа быть трэба было, каб там па некаторых версіях там пылу вочы расіянам, якія патрабавалі нечага там нейкага транзіту пусціць, а зараз ужо гэта спусцілі на тармазах пытанні, і таму можна ад яго адмаўляцца. Я да чаго? Вот гэтыя словы про тое, што ўсё ж таки каб не было двоеўладдзя, таму што вот гэты кіраўнік і гэты кіраўнік, гэта ж разваліць этую структуру дзяржаўнага кіравання. Ну так можа разуменне, што ну так і с этим УНС-ам. Ну так у тым і сэнс, што калі ён кіраўнік, калі ён займае пасаду прэзідэнта незаконна ўзурпаваную і старшыня усебеларускага народа сходу, то пытання двоеўладдзя няма. Ну няма гэтага пытання, таму што сканцэнтравана ўлада ў аднаго чалавека. І таму гэтыя развагі яны сведчаць пра тое, што ён думае пра тое, што калі гэта будзе не адзін чалавек, а два чалавека. Вось калі два чалавека, сапраўды ствараецца двоеўладдзе, сапраўды ствараецца гэтая сістэма. І ён сам яе стварыў сваімі рукамі. Ну зразумела чаму. Таму што спачатку ён хацеў проста пайсці на транзіт і кантраляваць гэтую нейк сітуацыю, а потым зразумеў, ну окей, пайду я на транзіт, усё роўна з'явіцца новы чалавек, які будзе праводзіць сваю палітыку. А ведаеце, у любым выпадку ўлада яна ж так працуе, чым там прыйшоў новы чалавек, ну першы паўгады ён будзе слухацца там Лукашэнку, а праз год-два, ну вось сидзіць старшыня райвыканкаму, да, і тэлефануе яму нейкі там з прэзідыума УНС чалавек, ці тэлефануе яму кіраўнік адміністрацыі. Ну, зразумела, каго ён будзе слухаць, таго, хто яго прызначае, а не нейкі орган, які збіраецца раз там у паўгады і штосьці, магчыма, вырашае, а магчыма, і не вырашае. Таму аператыўная ўлада будзе ў руках прэзідэнта, і ён зможа штосьці зрабіць такім, слухайце, сабраць нават этот прэзідыум трэба час. Напрыклад, старшыня КДБ будзе падчыняцца не прэзідыуму, да, а вось гэтаму так званаму там, напрыклад, прэзідэнту. Ён скажа, ну слухай, зрабіць так, каб яны не маглі сабрацца. І ўсё, і няма больш прэзідыума. Можна мы пераскочым на троху іншую тэму, я так каб вас збіць з панталыку, а потым раз і зноў вярнуцца нечаканым пытаннем. Просто цікавае пытанне ад тым больш, што у прынцыпе вы як прадстаўнік НАУ, можа быць, а вы ж актыўна працуеце, ну я маю на ўвазе ўсё НАУ, на атрыманне ордэра на Лукашэнку. Пытанне ад пана беларуса праз донат вот выскочыла на экране у нас, таму вот я і заўважыў адразу. Як вы ставіцеся да ордэра на кіраўніка Ізраіля? Які сэнс прыцягваць да адказнасці Лукашэнку праз такі суд, які кантралююць нейкія недарэкі? Ну вот, дарэчы, такая сапраўды сітуацыя, і я вот уже бачыў этую навіну, і там, скажем, шэраг краінаў, Францыя, Канада, там іншыя сказалі, што як толькі Нетаньяху з'явіцца на тэрыторыі іх краін, то яны выканаюць патрабаванні Гаагскага трыбунала і затрымаюць яго. Барэль заявіў пра тое, што ўсе краіны мусяць прытрымлівацца падпісаных дакументаў, пагадненняў, ну маецца на ўвазе вось гэтае аб затрыманні і выдачы. Я, праўда, не ўпэўнены, што ці сказаў ён тыя ж самыя словы Манголіі, да прыкладу, і як Манголія адрэагавала, а як ён потым адрэагаваў на тое, што яму Манголія сказала, но сам факт вот ёсць. Ну, факт у тым, што міжнародны крымінальны суд спрабуе быць сапраўды незалежным. Як судовая структура, яна спрабуе быць панад любымі палітычнымі, геапалітычнымі і іншымі інтарэсамі. Ён спрабуе падыходзіць выключна з пункту гледжання міжнароднага права. І з пункту гледжання міжнароднага права суд палічыў, што дзеянні кіраўнікоў Ізраіля, ну, там, як я зразумеў, маюць склад ваенных злачынстваў. Вось. Таму, ну, то бок, я асабіста не тое, каб падтрымліваю гэта рашэнне, але я разумею логіку, якой кіруецца міжнародны крымінальны суд. Мне не падабаецца гэта рашэнне, але калі глядзець закон суров, але ж закон, тады зразумела, што вось і гэта, дарэчы, я думаю, нават можа набліжаць выдачу ордэра да Лукашэнкі. Ну, зразумела,
гэта выглядае так, што яны будуць кіравацца не нейкімі палітычнымі інтарэсамі, а ўсё ж таки міжнародным правам. І калі група, якая створана, прыйдзе да высновы, што Лукашенко парушыў міжнароднае права, ордер на арышт будзе выдадзены. Вось, таму я бы тут казаў пра тое, што вось есть маральны, да, пункт гледжання палітычны, а ёсць практычны. Ну вось практычны, чаму не? Добра, давайте яшчэ вернемся да гэтай нарады на Лукашэнкі, і я б хацеў там звярнуць яшчэ увагу на слово, тым больш, што ўсё ж таки былы супрацоўнік выканкама, слова пра тое, што кіраўнікі выканкамаў мусяць і ці там павінны, ці будуць, як там ён фармуляваў, прызначаць кіраўнікоў прыватных структур. Гэта што? Гэта як разумець? Ну, гэта, дарэчы, гэта вельмі рашэнне, якое выглядае як у нейкай ступені, ну, такая цалкам кантроль над бізнесам, над, ну, фактычна як выглядае як нацыяналізацыя, да? То бок ці кантроль усіх бізнесоўцаў на лаяльнасць. Ці то гэта перад так званымі выбарамі, ці то гэта ён хоча ўмацаваць далей кантроль над грамадствам, далейшая таталітарызацыя грамадства будзе адбывацца. Але гэта таксама тое рашэнне, якое цягне краіну, ну, мінулы век. Ну, ён цягне назад, ён хоча вярнуць у Беларусь такі не проста у савецкі час, а яшчэ далей, такое вось цалкам манархічную дзяржаву, дзе ён усё кантралюе, нават хто кароўнікам кіруе, ведаеце. Таму гэта, ну, гэта глупае рашэнне, яно бесперспектыўнае і будзе зноў запаволіваць і развіццё, хоць нейкае развіццё краіны, але ж яго і так там няма ніякага, але гэта яшчэ будзе цягнуць яе назад. Ну, то бок, зразумела, што пры жаданні ўмацаваць уладу і кантраляваць грамадства, адразу развіццё дзяржавы і ў эканамічным сэнсе, у іншых накірунках яно будзе запавольвацца. Ну, не працуе так. Без свабоды, без тэхналогій, без падыходаў новых няма развіцця. Ну, гэта база, прабачце. Да, гэта база. Давайте, можа быць, закрываючы тэму гэтага хурала, не складаецца ўражанне, што, ну, я так разумею, што ўсё ж таки зараз, калі сумяшчаючы две пасады, умоўна там кіраўніка краіны і кіраўніка прэзідыума усенароднага схода, Лукашенко спрабуе сябе, асабіста сябе, неяк абезапасіць ад магчымай пагрозы з боку гэтага УНС, бо той нібыта прапісана, што можа прымаць рашэнне аб вынясенні прэзідэнту, там, вотуму недаверу і гэтак далей. Але, как бы, увогуле, ці не складаецца ўражанне, што ўсё ж такі гэта такі орган, ну, такога элітнага дома пенсіянераў, там, састарэлых чыноўнікаў, такое вот, ну, вот, хто ўжо адыходзіць з першага, другого, трэцяга плана, але павінен быць дзесьці там под рукой, то вот ты тут вот запаснік такі. Усё ж такі хутчэй, я думаю, што ён бачыць гэты орган для сябе. Вось калі сыходзіць там, умоўна кажучы, на транзіт, так. І туды ён сапраўды будзе збіраць не вельмі ўплывовых асоб, каб там не было ўнутранай барацьбы, як у гэтым палітбюро. То каб гэта будуць такія, магчыма, як вы кажаце, пенсіянеры, ківалы, якія проста будуць ківаць тыя рашэнні, падтрымліваць, якія ён прапануе. Але чаму яшчэ, я думаю, важна зазначыць вось гэтае паседжанне гэтага прэзідыума УНС, ён казаў, што ён будзе яшчэ збірацца. Я вось так думаю, навошта яму праводзіць усебеларускі народны сход пасля ўжо так званых выбараў. Весь там некалькі месяцаў таму яны казалі, што усебеларускі народны сход будзе яшчэ да выбараў. І вось што я падумаў. Я думаю, што у лютым, 24 лютага яны яго правядуць, як планаваліся правесці так званыя выбары. Яны памянялі іх месцамі. І вось я тут думаю, чаму пасля? То бок нейкае рашэнне, які адзінаасобна не можа прыняць прэзідэнт, але можа прыняць усебеларускі народны сход. І гэтае рашэнне
яно можа быць звязана вось з тымі кампетэнцыямі, якія прапісаны ў Усебеларускім народным сходзе. І адной з такіх кампетэнцый гэта накіраванне беларускіх вайскоўцаў для ўдзелу у вайсковых аперацыях у рамках калектыўнай бяспекі. Калі ты не хочаш адзінаасобна прыняць нейкае непапулярнае рашэнне, які можна выкарыстаць інструмент, размазаць адказнасць. І вось я думаю, што магчыма Лукашенко хоча ці то прыняць нейкае непапулярнае рашэнне і размазаць адказнасць на Усебеларускі народны сход і прэзідыум, ці то аб'ясніць, чаму ён такое рашэнне не змог адзін прыняць як прэзідэнт. Таму што Усебеларускі народны сход па-іншаму прагаласаваў, прыняў іншае рашэнне, а я не магу іх, народ так сказаў. Вось у меня есть такая таксама версія, што і таму прыйшлося даставаць гэты Усебеларускі народны сход і гэты прэзідыум і паказваць яго палітычную вагу. Здаецца ж, яны і раней перад вось гэтай выбарчым рытуалам сваім збіралі Усебеларускі народны сход гэты, і было такое пасяджэнне, нейкія там планы, там вот рассказывалі, чаго мы там будзем павінны, такая у межах рэкламнай кампаніі аднаго з кандыдатаў. Але атрымліваецца так, што сваім інсайдам ці там сваім слівам інфы аб планах правесці так званыя выбары менавіта ў лютым Белпол сыграў на руку Лукашэнкі. То есть яны зараз памянялі месцамі, яны ж как бы каб не потрапіць, што яны маюць слівы інфармацыі і што это адпавядае рэчаіснасці, што яны хацелі правесці галасаванне 23 лютага, ну как бы яны перанеслі хутчэй сюды. І тут подумалі: о, класна, калі б я правёў Усебеларускі народны сход перад выбарамі, то я б как бы вот было б выглядала гэта размазванне і прыняццё непапулярных рашэнняў, хай нават нас на этом сходзе, размазаўшы гэтае рашэнне, адказнасць за яго на ўсіх перад выбарамі, ну неяк не вельмі, а тут так раз добра. Не, я думаю, што гэта ўсё ж такі звязана з тым, што інфармацыя, што прыйдзецца ці магчыма прыйдзецца прынимаць такія непапулярныя рашэнні, яна поступила ну так не так давно. То бок гэта было не запланавана. Бачна же, што кампанія ідзе не по плану. Ну бачна, што флешмоб надо запусцілі, калі ўжо не надо было. Ну то бок это по хвастах білі. Потым вось гэтае выдвижэнне гэтых псеўдакандыдатаў, потым зняццё праз 3 дня з вельмі незразумелымі словамі. Ну калі яны выдвигаліся, то бок яны не думалі, што яны закладаюць, да, нейкую альтэрнатыву там сярод афіцэраў там ці сярод жанчын для Лукашэнкі. Ну зразумела, гэта ну глупа. Але калі бы, напрыклад, перадвыбарчая кампанія, выбары былі ў лютым, тады бы гэта выглядала лагічна. То бок спачатку Лукашэнку бы прасілі, потым выдвинуліся людзі, сказалі: вось мы ідзем, а потым бы ён толькі сказаў, што ён ідзе, яны бы зняліся. Так гэта выглядае лагічна. Але адбылося штосьці такое, ці новая інфармацыя нейкая прыйшла, ці адбылося штосьці такое, чаму было вельмі хутка прынята рашэнне памяняць месцамі УНС і выбары. Вось гэта моя такая канспіралагічная версія. Ну і тое, што вот гэта такое рашэнне там ці размазанае адказнасцю па ўсіх аб магчымасць кіравання беларускіх вайскоўцаў ва ўкраіну, это таксама на ўзроўні канспіралагічнай версіі, а не пераканання наш наступны прэзідэнт круты. Не, гэта ўсё ж такі вось тая самая канспіралогія, а наступны прэзідэнт круты гэта таксама, гэта ну, не такая блізкая перспектыва. Я думаю, што ўсё ж такі гэтая думка вернецца ўжо абмеркаванне ў галовы номенклатуры, калі сітуацыя будзе неяк больш-менш у іх разуменні стабільная. Але зараз сітуацыя для іх ну зусім нестабільная. Тым больш геапалітычныя адбываюцца важныя рэчы, магчымыя, ці то будуць гэтыя мірныя перамовы, ці то не будуць, ці наадварот будзе велічэзная эскалацыя і прыйдзецца, да, вось прымаць тое самае непапулярнае рашэнне, пра якое я казаў. Таму што Лукашенко вельмі добра разумее, накіраванне беларускіх войск куды-небудзь, людзі пачнуць гінуць, все, гэта
ну, рушыцца ўся яго галоўная думка, што беларусы не ваююць. І вось калі да яго націснуць, ён будзе вымушаны гэта зрабіць, і ён будзе хоча размазаць гэтую адказнасць, хутчэй за ўсё. Ці то наадварот казаць, ну вось народ сказаў не, я не магу сам адзін гэта рашэнне прыняць. Тым больш накіраванне карэйцаў у Курск ваяваць, ну такую злую шутку з ім гуляе. Нават калі карэйцы за саюзную так званую дзяржаву воююць, то чаму беларусы не? І у Пуціна лагічнае пытанне. Ну, карэйцы не за саюзную дзяржаву, там же ж Расія воюе з НАТО. Не, зразумела. І таму карэйцы таксама супраць Амерыкі воююць. Але аргумент Расіі будзе зразумелы. Ну, глядзі, мы ў саюзнай дзяржавы, галоўныя саюзнікі. Чаму карэйцы воююць з нашым ворагам, а ты сядзіш і глядзіш? Ён спіну прыкрывае ад войск НАТО от з Брэска накірунку. А тут яшчэ ты ж ведаеш, Кобрынскі кацёл можа яшчэ здарыцца. Да, там з усіх бакоў яшчэ гэтыя ячейкі там гэтыя. Ну, калі паглядзець на тую вот інтэрактыўную мапу, якую яны намалявалі, дык там же ж просто ячейка на ячейцы сядзіць і ячейкай паганяе. А ты кажаш, што калі сітуацыя стабілізуецца, як же она стабілізуецца? Да. Згодны. Там же ж пастаянна, асабліва як толькі прыходзіць чарговы, набліжаюцца чарговая выбарчая кампанія, адразу ўсё ва ўсім свеце нешта робіцца такое, што как же ж я магу такое труднае время оставить? Менавіта. Я думаю, што вось гэта галоўны тэзіс. І, дарэчы, прапаганда зараз таксама. Яны ўжо, ведаеце, яны ўжо так цікава кажуць, вось Маркаў там браў нейкага там ці то філосафа, ці палітолага інтэрв'ю, і той кажа, ну так калі працуе, навошта мяняць? Ну, вельмі добры перадвыбарчы лозунг. Ну так калі працуе, навошта мяняць, ведаеце? Ну вось яны ўжо нават не спрабуюць казаць, што ну слухайце, гэта будзе развіццё, гэта будучыня, там новыя ідэі, праграмы, лепш будзе. Ну так яно ж працуе, навошта мяняць? Ну так, ну вось... З іншага боку, вот пралка ёсць, яна ж вот как бы не зламалася, можна ж, на што на станок нейкі там. Да, надо, а навошта, як казаў Чалы, той самы, не зразумела. Да. Добра, з гэтым усё зразумела, што нічога не зразумела, але будзем сачыць за гэтым. Я б хацеў яшчэ одно пытанне закрануць да вас, як да прадстаўніка каардынацыйнай рады пытання. Сітуацыя з Верамейчыкам. Як вы яе ацэньваеце? Шмат выказванняў пра тое, што як так здарылася, што яму ніхто ў гэтай сітуацыі не дапамог, хаця такая сітуацыя у яго не учора там на сёння здарылася, а ўжо працяглы тэрмін была. І тут ужо выказваюцца прэтэнзіі і у бок каардынацыйнай рады, сябрам якой ён з'яўляецца, і ў бок аб'яднанага пераходнага кабінета, і офіса, і Байсола са Стрыжаком асабіста. Як вам бачыцца ўсё гэта? Ну, слухайце, я, па-першае, вось даведаўся пра гэтую сітуацыю з медыяў. То бок, я не ведаю, хто ведаў, але ў каардынацыйнай радзе большасць дэлегатаў пра гэта не ведала. Я думаю, што ведалі чальцы яго фракцыі, Блока Пракоп'ева Егорова, і калі яны прынялі рашэнне гэта не публічыць, не звяртацца да органаў каардынацыйнай рады, не звяртацца да аб'яднанага пераходнага кабінета, там я не ведаю, ці кудысьці яны звярталіся, ну гэта, я думаю, гэта іх было рашэнне, і яны кіраваліся, ну, ці то просьбай Верамейчыка, ці то што, але вельмі цяжка наракаць на тое, што ніхто нічога не зрабіў, калі сапраўды, ну, такога ведання не было. Вось, я па-першае, па-другое... Это можа быць асабіста вось у вас, Артём, не было ведання, таму што, ну, вот зараз же ж вы абмяркоўваеце паміж сабой, там, чальцы каардынацыйнай рады, пераходнага кабінета, там, гэтую ўсю сітуацыю, як яно ўсплывае, таму што я чытаю, ну, не буду імёны называць, таксама чалавек паважны, які піша пра тое, што, маўляў, Верамейчык звяртаўся ва ўсе структуры, пералічаныя намі, і рэальнай дапамогі ні ад каго не атрымаў. Ну вось, шчыра кажу, я не ведаю. Ці то звяртаўся, ну, то бок таму мне тут складана каментаваць гэтую сітуацыю. Але калі звяртаўся, адказу не было, ну, конечно, трэба разбірацца, куды звяртаўся, да каго. Можа, ён звярнуўся просто там, да нейкага свайго калегі па фракцыі, а потым казаў, ну, я звярнуўся да каардынацыйнай рады, а яны мне не дапамаглі. Ну, то бок гэта ж таксама, ну, трэба больш как бы глыбока разабрацца ў сітуацыі, да каго ён звяртаўся. Таму што пакуль выглядае так, што ён там знаходзіўся, і
дзесьці там звярнуўся да Байсола, у іх там камунікацыя потым прервалася, і далей гэта вырашалася там такім на асабістых сувязях з нейкімі чальцамі каардынацыйнай рады. Вось я пакуль гэта так бачу, таму ўсё ж такі агулам хаяць, канешне, прасцей за ўсё, ведаеце, казаць, што ўсе структуры нічога не зрабілі, не спаслі чалавека і гэтак далей, але ці то сапраўды была спроба звярнуцца да іх. Для мяне вось гэта галоўнае пытанне. Я за сабе кажу, я не ведаў. Добра, давайте мы как бы троху у будучыню з двух момантаў зазірнем. Першае, зараз таксама шмат размоваў про тое, ладно, не будем шукаць вінаватых, не будем разбірацца. Самае галоўнае пытанне, ці ёсць магчымасці, як можна дапамагчы выратаваць і гэтак далей. Вам бачыцца такая магчымасць? Адзіная магчымасць, я думаю, да, гэта калі яго упішуць як у спіс ваеннапалонных, але я думаю, што гэта складана. Гэта таксама будзе складана, бо Беларусь, яна не з'яўляецца удзельнікам ваеннага канфлікту. Вось, таму, фактычна ён толькі калі будуць вызвалены, умоўна кажучы, усе палітзняволеныя. Я думаю, што вось гэты кейс асобны, ён проста стаў, як і астатнія палітзняволеныя, і пакуль яны не будуць вызвалены. Я думаю, яго асобны кейс вельмі складана будзе. Магчыма, Украіна, канешне, можа узняць гэтае пытанне, але вось я чуў, што Кізім казаў, што там некалькі, больш за 10 украінцаў, 14, по-моему, сядзяць па экстрэмісцкіх справах, грамадзяне Украіны, Украіна іх не можа выцягнуць. То я думаю, што... як я разумею сітуацыю, вот вы зараз ужылі слова палітзняволеныя, што наўрад ці менавіта яго, Васіля Верамейчыка, праваабаронцы і заходнія партнёры успрымуць і пазначаць у якасці палітвязня. Не, чаму? Я думаю, пазначаць, а чаму не? Таму што ён ўсё ж таки удзельнік баявых дзеянняў, і шмат размоваў пра тое, што вот вы не палітычныя, вы там калабаранты і гэтак далей. Мне падаецца, гэта шмат... Я просто такі... Я думаю, што... Я разумею, што вы маеце на ўвазе, але мне падаецца, тыя, хто былі затрыманыя у Беларусі па жаданні ваяваць за пол Каліноўскага, яны прызнаюцца палітвязнямі. Таму мне падаецца, не. Мне падаецца, што гэта не будзе такой праблемы. Зразумела, што яго затрымалі за тыя... Гэтыя статьі, гэтыя артыкулы, яны палітычныя. Паглядзім. В прынцыпе, я как бы цалкам таксама на баку таго, каб прызнаны быў палітвязням, і спадзяюся, што так яно і будзе, і гэта дапаможа нейкім чынам ўсё ж такі, каб імя Верамейчыка было сярод тых, каго агучваюць з патрабаваннямі аб вызваленні. Я да іншага яшчэ пытання. У нас учора в эфіры былі кіраўнік камісіі Каардынацыйнай рады па нацыянальнай і рэгіянальнай бяспецы Александр Клачко і прадстаўнік асацыяцыі беларускіх ветэранаў, таксама сябра Каардынацыйнай рады Павел Марыеўскі. І сярод іншага было пытанне пра тое, што Каардынацыйная рада неяк ўсё ж такі ігнаруе іх прапановы аб уключэнні тэмы ветэранаў у сваю павестку, каб на міжнародных сустрэчах тэма ветэранаў таксама агучвалася вельмі важна, падтрымка ветэранаў, сем'яў ветэранаў і гэтак далей. Як яно на самой справе? Мне падаецца, нядаўна была прынята дэкларацыя Каардынацыйнай рады, якую якраз такі камісія па бяспецы распрацавала, дзе даволі зразумела артыкулявана пытанне падтрымкі ветэранаў. Таму, калі яна не трымаецца ў павесткі, гэта тэма, мне падаецца, не, яна гучыць, яна, канешне, і сярод іншых яна не можа быць адзінай тэмай у Каардынацыйнай радзе, толькі ветэраны, зразумела. Але мне падаецца, яна гучыць і на міжнародных сустрэчах. Я просто не ў міжнароднай камісіі, мне складана сказаць, але я думаю, што яна можа уздымацца, і калі ёсць такая магчымасць, канешне, яе трэба ўздымаць. Таму я думаю, што ўсё ж такі тут выглядае так, што гэта эмоцыі, калі вось затрымалі чалавека, сапраўды ветэрана, які ваяваў, калі не дапамаглі, і падаецца, што гэта адбылося, таму што тыя органы, у якіх, дарэчы, і Клачко, і Мар'еўскі, яны не дапрацоўваюць.
І я думаю, што гэта ўсё ж таки такая больш эмацыйная рэакцыя на тую на тую неспадзяваную навіну і на гэтую вельмі дрэнную сітуацыю для нас усіх. Таму я думаю, што, канешне, трэба гэтую тэму ўздымаць, і каб такіх вось кейсаў не адбывалася. Я разумею, чаму, тому што чалавеку не ўдалося легалізавацца ў Літве, і он вымушаны быў паехаць у В'етнам, і там вось такая сітуацыя адбылася. Калі б ўсё ж такі яму ўдалося легалізавацца, гэтага ўсяго не было. То бок ёсць разуменне, што да, дзесьці не дапрацавалі, але гэта ж сістэмная праблема. Гэта сістэмная праблема на ўзроўні Літвы, і яе вырашыць трэба вырашаць, але гэта складана будзе. Мы ж разумеем, што любая дзяржава, я ўжо неаднойчы казаў, яна першую чаргу будзе кіравацца сваімі інтарэсамі нацыянальнай бяспекі, асабліва калі ў рэгіёне ідзе вайна. Тады на завяршэнне просто хацелася б ваше меркаванне, шмат размоваў про тое, што гэта не адзіны выпадак. Зараз вялікая праблема, пачынаючы з Літвы, а можа і не толькі Літвой абмяжоўваецца па пытанні і праблемы легалізацыі, і скандынаўскія краіны, і зараз нейкія з'яўляюцца такія кейсы нават у Польшчы і гэтак далей, і кажуць, так там же ж вон офіс у Літве, у Вільні, побач з усімі гэтымі палітыкамі, кіраўнікамі літоўскай краіны, пастаянныя сустрэчы і гэтак далей, там справаздачы, фоткі прыгожыя, а вы нігдзе. Наколькі ўсё ж такі наши дэмакратычныя сілы, давайте глядзець праўдзе ў вочы, рэальна могуць уплываць на гэтую сітуацыю? Працаваць трэба, уздымаць гэтае пытанне рэальна, і я думаю, што ўсё будзе залежаць ад кантэкста. То бок у нейкіх пытаннях урады, я думаю, будуць ісці насустрач, у якіх яны будуць разумець, што няма пагрозы для іх. У нейкіх пытаннях, такі як нацыянальная бяспека ў першую чаргу, я думаю, што там спецыяльныя службы будуць дыктаваць умовы. І вось у такіх пытаннях вельмі складаных для дзяржавы уплыў дэмакратычных сіл у меншай ступені будзе. То бок трэба рэальна глядзець на рэчы. Ёсць пытанні, па якіх можна ўплываць на сітуацыю, ёсць пытанні, па якіх вельмі складана ўплываць на сітуацыю. І заўсёды прасцей казаць, яны нічога не робяць, ні на што не ўплываюць, а вось абагульняць заўсёды проста. Але давайте падзяляць. Ёсць пытанні, дзе можам, ёсць пытанні, дзе не можам, дзе прасцей і дзе складаней, але іншага у нас няма. Дзякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Тым не менш, я нагадаю, што з намі ў студыі быў Артём Брухан, прадстаўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, прадстаўнік НАУ і каардынацыйнай рады. Тры ў адным. Шмат такі станочнік Артём Брухан. Подписывайтеся на социальные сетки НАУ, объединенного переходного кабинета. Ну и не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорада. Слухайте, глядите, расширвайте, калі для вас это бяспечна. Ну и живе Беларусь. Живеш.